Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як кажуць, а цяпер да галоўных падзеяў. А галоўныя падзеі гэта, безумоўна, культурніцкія, таму што менавіта праз культуру мы захоўваем сябе і сябе прасоўваем. Пагаворым пра фестываль, які будзе 5 верасня, фестываль «Грай», які ўжо стаў, можна сказаць, мало того, што традыцыйным, так фактычна і культавым. І вось для того, каб нам пагаварыць пра «Грай», пра яго праграму, пра тое, якія цікавосткі ён нам рыхтуе, сёння ў нас у студыі вельмі прадстаўнічая каманда. Ну, безумоўна, адна з арганізатарак фестывалю «Грай» Інеса Сянкевіч. Прывітанне, Інеса. Ну і фронтмен гуртоў Вольскі і Крамбамбуля. Мне вот асабліва радасна дадаваць тут яшчэ і Крамбамбуля, бо вяртанне Крамбамбулі на сцэну, а это азначае, што можам зараз так вот і казаць: Лявон Вольскі. Прывітанне, спадар Лявон. Вітаю ўсіх. І вас так само дзякую, што запрасілі. Дзякуй, што прыйшлі. І вам дзякуй за ваш дзякуй. І вам сам за дзякуй цяпер уже. Да, у лепшых нашых традыцыях. С Лявоном Артуровичем, дарэчы, мы паговорым таксама не толькі пра фэст «Грай», але і пра Крамбамбулю, пра Вольскі і яшчэ пра вельмі адну цікавую падзею, якая будзе у яго жыцці бліжэйшым часам. Ну, хто сочыць за сацыяльнымі сеткамі Лявона Вольскага, той, безумоўна, можа быць, здагадацца, пра што будзе размова. Каб, можа быць, хтосьці зараз хуценька праверыў сябе, подписывайтесь на социальные сетки Лявона Вольскага. Ну и, безумоўно, социальные сетки «Грая». Так само, как быть у курсе. Ну, про Еврорадио намекать уже было бы глупо, але тым не менш памятайте. Подписка. Давайте, Инесс, давайте начнем с вас. 4-й фестиваль уже. Я памятаю, мы с вами уже разы 2 ці 3 тут у студыі, 2 так дакладна пра 2 «Граі» гаварылі, і калі там на пачатку былі нейкія такія, ну вот мы тут там разок, другі правядзём, а потым уже ў Беларусі працягнем традыцыю. Зараз якое ўсё ж таки бачанне місіі і самого фестываля, ролі яго? Не хочу далёка загадваць. Паглядзім, як пройдзе ў гэтым годзе фестываль «Грай». У гэтым годзе 5 верасня на вялікай пляцоўцы «Прагрэсія». Мы таксама вырасці ў гэтым годзе. Быў такі меншы клуб у мінулым. У гэтым годзе выступаюць розныя гурты: Крамбамбуля, Петля перестрасця, Без назвы, Наві-бэнд і госць фестываля Свада і Нічас, падляскі дуэт такі польскі, якім мы паспрабуем прыцягнуць да беларускай музыкі яшчэ і палякаў. Вот Інес заўсёды вот любіць спяшацца. Ну, мы ж потым паступова там до праграмы дайшлі, она тут раз адразу з казыроў зашла. Лявон Артурович, так. давайте до вас. Вот, может быть, тое ж самае пытанне. Паступова трэба, так? Но вы паступова, да. Вот ввогуле пра месца, ролю беларускіх фэстаў тут зараз і для нас, і, может быть, для беларускай дыаспары, і для нашага беларускага. Потому что, вот, як я уже казаў, і у нас тут была размова пра фестываль «Мінскі Мінга», які адбываецца ў Мюнхене. Яны таксама казалі, што ну мы лічылі, што вот один, ну можа быць максімум 2 разы правядзем гэты фестываль, ну а потым мы ж усе вернемся. Пры гэтым, заважце, усе арганізатары заўсёды у працэсе фестываля говораць: "Всё, гэта апошні раз". Не, ну гэта так традыцыйна. А потым неяк так. Не, ну не тое, што тут как бы размова шла пра завязванне. Ну, але паглядзім. Пра завязванне. А увогуле, вот як мы змяняемся ў тым сэнсе, што разумеем, что нам тут как бы быть может быть доўга, і адпаведна трэба вось гэтую справу, может быть, ставіць на нейкую сур'ёзную глебу. Ну, арганізатары таксама разумеюць, што ёсць публіка, што ёсць ты, для каго это цікава, і хто прыйдзе паслухаць, хто нават заплаціць грошы, хаця для беларуса, безумоўна, гучыць страшна, але тым не меней. Вось. І на дзіва досыць багата фестываляў за мяжой. Не толькі тут у Польшчы, ну толькі ў Польшчы, там Тутак, Грай, яшчэ ты што Кракаў, як і Летуцень, Марафест у Гданьску. Ну для аднаго сезона, для адной Варушняк. Для аднаго сезона, для адной краіны, ну
Мы так просто яшчэ мільганули там на Мюнхеншчыне. Это просто ў лесе. Турыстычная база под Мюнхеном. І там таксама нармальная пляцоўка, там граюць гурты. Ёсць яшчэ на паўночным моры у Нідэрляндах. І ў гэтым годзе паўнавартасны граў гурт рок. А летась там граў я таксама паўнавартасны акустычны канцэрт. То бок, нягледзячы на такі пессімізм арганізатараў, я б сказаў того, што стутакай было тое ж самае галоўны арганізатар уже сказаў, що гэта апошні раз. Но потым даваў інтэрв'ю, і уже пару дзён прайшло, і я говорю, мы тут думаем, каго запрашаць на наступным годзе. Уже як выліліся жарсці крыху. Так што калі глядзець на гэта, так вось простым вокам, то ніякіх падставаў для песімізму магутна такого няма. Все адбываецца ў кожнай краіне. У таму штатах нешта адбываецца сваё. Таксама граюць, запрашаюць, адзначаюць нейкія беларускія святы, купальня, летняе свята, якое па ўсім свеце адзначаюць кубкі беларусаў, цэлыя там бывае, што і 300 чалавек збярэцца. Калі казаць пра вось гэтую любімую фразу арганізатараў, калі ўсё я тут стаміўся, это апошні фэст, гэта яно заўсёды паўсюль у Беларусі і тут на месцы, але я больш пра тое, што как бы ўжо ёсць разуменне, што мы тут надоўга і нам трэба фестывальныя корні ў гэтую зямлю запускаць. Разуменне ёсць, але такая вялікая канкурэнцыя, асабліва ў Варшаве. Столькі ўсяго тут праходзіць, столькі канцэртаў і розных міжнародных зорак. Я насамрэч не ведаю, як гэта ў будучыні працягваць і як прывабіць яшчэ больш людзей. Не ведаю, паглядзім. Магу расказаць, што мы ў гэтым годзе памянялі фармат. Вот, я хацеў таксама, в прынцыпе, якія змены? У нас у мінулым годзе і увогуле папярэдні фестываль быў выключна рок-фестывалем, так? Зараз у нас выступаюць розныя гурты з рознай публікай. Я спецыяльна хадзіла на канцэрты розных усіх гэтых гуртаў. Публіка вельмі адрозніваецца. План быў такі, што мы прыцягнем усіх, так, аўдыторыю і аднаго гурта, і другога, і трэцяга, і зробім вялікі магутны фестываль. Пакуль што я не бачу, што гэтыя планы рэалізоўваюцца. Чаму? Па продажам, не ведаю. Вы ж ведаеце, што беларусы заўсёды ў апошні момант. Ведаю. І спадзяюся, што можа што-нибудь памяняецца, таму заахвочваю ўсіх, хто плануе прыйсці на грай, набываць квіткі зараз. Зараз танней, чым апошні дзень будзе. І для нас гэта будзе разуменне адну нырку прадаць ці две. Ці одно крыло самолета, ці два. Да, давайте лепей крылы самолетаў прадаваць, ўсё ж таки, чым ныркі. Вы нам яшчэ з ныркамі спатрэбіце. Лявона, як мяняюцца сапраўды фестывалі з часам? Умоўна кажучы, грай там першы, другі, і там, ці, скажем, тутака, і сённяшні. Як вам бачыцца, каштоўнасныя і якасныя змены адбываюцца? Па-першае, хацеў бы, вы казалі, ці вы разумееце, што мы тут надоўга? Да, і пра карані. Мы нічого не разумеем, наколькі мы тут. Шчыра вам могу сказаць. З такой грамадска-палітычнай сітуацыі, якая працягвае развівацца ў невядомым для мяне, напрыклад, накірунку, і невядома, як гэта будзе потым усё, у які бок будзе развівацца, то ніхто ні ў чым не ўпэўнены. Просто я так разумею, што мы праводзім чарговую акцыю чарговым годам. Ось і ўсё. Таму што, працэсы, як казаў паэт, сюрпрызаў не будзе, ён жорстка памыляўся. Хто вы там мог быць? Што лепей уже спяваць чаканне дастала. Штодзень нейкія сюрпрызы і часта не вельмі прыемныя. Вось. Калі вы гаворыце, як мяняўся фармат і характар фестывалю, то першае, мы на першай тутацы, здаецца, удзельнічалі, там было такое, наогул без фармату быў фестываль. Там быў гурт Джей Морс, які тады часткова жыў у Беларусі, і яны выступалі, як тады ўжо было модна. Просто хтосьці не абвяшчалі, што яны будуць. Просто яны прыехалі, і далёка не ў прайм-тайм, што ў 7 вечара яны выйшлі на сцэну, сыгралі сэт пад дажджом, практычна без публікі, таму што публіка не ведала, што яны будуць. І з'ехалі, потым выйшлі мы, і народ падсабраўся,
Ну, это был рок-гурты, а потом вышел один электронный проект, такий электронный, хип-хоп, может быть, ці, можа, русский рэп, не ведаю, я не буду называть які. Вось, і ён выйшаў, так само народ, але там не было формату, так бы рок, софт-рок, электроніка, нешта такое. Вось, а з граем было так, цалкам акустычны фармат быў першы, і такі open-airчык, але ў цэнтры Варшавы. Добра, что там не собралось 70 тысяч человек, конечно. Ну, я думаю, под 1000, может, и было агулом. Але оно такое было крыху... Ну, карацей, вядомыя выканаўцы, акустычнай версіі песень, все такое крышечку такое для своих. Выглядала так. Потым пачало змяняцца, асабліва граць. Ну і тут так само. В этом годзе это паўнавартасна, як басовішча, такі две сцэны нават. Я, напрыклад, быў на Памідорове, мне так нават спадабаўся канцэрт, бо такая альтэрнатыўная сцэна, дзе такі альтэрнатыўны стыль іграецца, ну, не кепска. І тое, што гэта зрабіла таксама ініцыятыва з Беларусі, гэты клуб беластоцкі. Там, ну, сур'ёзна, две сцэны, это уже сур'ёзны фестываль. Ну, там фудкорт, праца сродку масавай інфармацыі прафесійная. Все здымаюць, не дай бог, там міма што-небудзь атрымаецца ў цябе. Вось. І оно ўсё, безумоўна, змяняецца ў бок прафесіяналізму і ў бок, як это сказаць, ну, лепей робіцца. Бо, ну... Хаця быццам бы, вот дзіўна, быццам працэсы ідуць у той бок, што ўсё наадварот павінна згортвацца. А яно, як бы, ну, вот не. Ну, вот, сапраўды, з аднаго боку, ці згодныя вы з Лявонам у тым сэнсе, што немагчыма прадказаць і немагчыма бачыць і казаць, што ну, мы тут надоўга ці ненадоўга, неяк прагназаваць. Вот згодныя вы ці не? Вот як у ваше асабістае стаўленне, Інесса? Альбо назаўсёды, альбо фестываль грай будзе ў Аргентыне дзе-нибудь. Я не веру, што ўсё будзе... Ну, што ўсё будзе добра. Сустрэча сёння, ведаеце, у вас адзін госць песімістычны, а другі аптымістычны. Ну, я да таго, што калі вот так вот мы не ведаем, што можа быць потом, як вы там в Аргентыне працяг будзе, але вы ўсё адно хочаце зрабіць, вот як Лявон расказвае, там і две сцэны, і ўсё сур'ёзна, і там фудкор, і ўсё. Гэта просто... Гэта залежыць ад публікі. Гэта пачуццё вот свайго прафесіяналізму, то, что я взялася, я павінна зрабіць это якасна, а не тое, что мы ж тут как бы вот там каб на наступны год про нас ужо ведалі, каб мы напрацоўваем сабе нейкі такой свой імідж. Як это працуе? Робім ўсё, што ў нашых сілах. Калі б была якая-нибудь яшчэ фінансавая падтрымка, з чым складана, то было б лепей. Без фінансавай падтрымкі сваімі сіламі зрабіць вялікі фестываль там, ну складана. Не, ну ясно, что ўсім хочется развіцця і артыстам, і арганізатарам, таму все ж таки гэта развіццё адбываецца, потому что калі тебе запрашаюць двойчы на один фестываль в один год і ў другі, ты не будешь выступаць з адной і той ж самай праграмы, разумееце, потому что это будзе нудно, что тады прыехаў з гэтым, цяпер прыехаў. Ну, у гэтым годзе наадварот просто іншы праект абсалютна, это канкуренты Вольска, поп-гурт Крамбамбуля, ну, часткова рок. Першы раз у Варшаве, сапраўды. За што вам вялікі Вы іх... Я бы запросіў народ. Вы іх увогуле слухалі? Эту Крамбамбулю? Да, Крамбамбулю. Ну, іх там склад крыху змяніўся, такі адзін музыкант ёсць, нават чарнявы. Памідораў, што ли? Не, на трубе играет. А можно я расскажу про комментары? Под відэа запрашэннем Крамбамбулі ў рэкламе быў каментар, ну, гэта, напэўна, не украінцы, яны б чарнаскурага не ўзялі. Дарэчы, пытанне да вас ад вожыка патрыёта. Як сталася, што лайнап памяняўся і там з'явіліся без назвы, не ўсім атрымалася далучыцца? Было такое? Мяняўся лайнап? Мяняўся лайнап, так. Ну, увогуле, у гэтым годзе ўсё складана з фестывалем грай. Мяняўся лайнап, так, у нас быў запланаваны іншы выканаўца, і мы вырашылі, што для яе бяспекі будзе лепей, каб яна не прымала ўдзел у фестывалі. Гэта было сумеснае рашэнне. Вось, таму, хто набыў квіткі дзеля Івы, можна іх вярнуць. Ну, я думаю, что не варта вяртаць квіткі, таму что там будзе Крамбамбуля. Так. Вы нават не уяўляеце, што это будзе за Я думаю, что наадварот вы яшчэ павінны даплаціць трошачку за тое, што будете мець магчымасць. Не паставім такі капелюш, можете даплачваць, там же на месца адразу.
Левон Артурович, давайте вот все ж таки про крамбамбулю пару словаў. Мы уже з вами неяк сустракаліся, гаварылі про планы, але давайте з перад гісторыю, што стала апошняй кропляй, якое паўплывала на ваше рашэнне гэты гурт вярнуць на сцэну? Ну, апошнія кропли, это две были апошнія кропли запрашэння на ту такую і на графісту. Две апошнія кропли упали в эту шклянку, тады яна перапоўнілася, і мы вырашылі аднаўляць дзейнасць. Ну, яны ж з нечага вырашылі, што можам запрасіць крамбамбулю. Ну, бо про гэта мы раней, як сюды прыехалі, все было настолькі сур'ёзна. Спяваліся вельмі сур'ёзныя песні, людзі плакалі, мы таксама там выціралі слёзы з вачэй, калі вы выконвалі гэта ўсё. Але пачуцці такія, ну, яны застаюцца, але не такія вострыя, што вось, ну, спачатку мы ненадоўга, мы вось там будзем, ну, вельмі сур'ёзна да этого ўсё ставіцца да музыкі. Не час зараз спяваць госці, правда? Зараз час ну, да. Ну, у лепшым выпадку можна праспяваць, што наступным разам каляды ў Менску. Так, ну, напрыклад. Але тут ўсё змяняецца. Па-першае, расце час на нашага побыту тут, і людзям трэба не толькі вось гэта ўсё слёзы і сур'ёзнасць, і чарговы раз пасыпанне галавы попелам. А трэба і адпачыць, і трэба і весялосць, бо мы, калі будзем сумныя ўвесь час і не ў форме, то гэта толькі на руку агрэсару і цёмнаму вусатаму владару, і ўсё, і гэта і навалачы. Таму ўсё ж такі трэба рабіць такія адкланні, і для гэтага у тым ліку мы рэанімавалі праект. У нас былі праблемы, бо калі Вольскі ўсе знаходзяцца прыкладна в адным месцы, прынамсі в адной краіне цяпер музыкі, то для крамбамбулі людзі знаходзяцца крыху, добра, што ўжо ў еўразвязе, прынамсі. Ну, давайте больш так геаграфію патлумачым. Ну, а Ракілян Вільня. Ну, Вільня, але Вільня, гэта не гледзячы на тое, што гэта не так далёка, але дабірацца, ну, складана атрымліваецца. Ну, так. У Паўла няма, ён не кіруе машынай, аўто. Ён мусіць кагосьці прасіць, каб яго давезлі, як это было на тутацы. Ці ён мусіць нейкім там цягніком і тым дзікім дабірацца, колькі ён там едзе, не 8 гадзін, ці колькі. Там трэба мяняць колы, як вы ведаеце. У Літве яшчэ стары савецкі гэты фармат, а у Польшы не было ніколі этого савецкага. Вы раней, калі ездзілі цягніком, напрыклад, з Менску ў Варшаву, то 3 гадзіны на мяжы ты стаіш і просто рабочие меняют колы. И ты не можешь ни в прибиральню сходить, ничего. Ты просто не спишь, стоишь, и в этот час спокойно меняют колы, еще ходят, ты проверяешь там пашпарты, хтось, ну, так неприемная вельмі процедура. Вот. А теперь так само ты, коли едешь з Вільні у Варшаву ці назад, ты, я не ведаю, может, не 3 уже гадзіны, может, теперь некое новое абсталяванне подогнали там. Насамрэч, літоўцы абяцаюць, што яны перавядуць чыгунку свою так само на гэты фармат, или колькі это будзе час? Ну, аўтобусы ходзяць. Ну, аўтобусы таксама, гэта, аўтобусы ходзяць. Не, ну, у любым выпадку, 8 гадзінаў аўтобусам у адзін бок дастаткова праблемна. Музыкі уже не маладыя, самі разумееце. Так, давайте без этого эйджизма. Не, насамрэч, мы вырашаем, калі гэта... Яно неяк вырашаюцца, это пытанне, насамрэч. Ну, а хто яшчэ дзе? Вось ваш арыгінальны гэты вот... Трубач. Ну, мы не будем казаць, дзе ён. Потому что гэта небяспечна. Боже мой, хто падумаў? Ну, ладно. Ну, не варта казаць, дзе ён знаходзіцца. Але ёсць новы, не менш таленавіты, такі фактурны вельмі. Ну, я пра гэта і гаварыў, фактурнага. А, фактурны, новы? Да. Не, ён жыве пад Варшавай, ён рэгулярна ў Варшаве грае, падпрацована, колькі я ведаю, мадэлі ён час ад часу. Вось. Таленавіты вельмі музыка, малады. Ён яшчэ проста не прызвычаіўся, як, ну, вот, напрыклад, наш рытм-секцыя, ці той самы Паша Ракілян, ну, і трэба ехаць 8 гадзін, ну, і ладно, будзем ехаць 8 гадзін. А для яго это яшчэ цяжкавата, бо ён малады музыка. Увогуле, я бачыў такое кароткае відэо з тутакі, дзе вы там недзе ў лесе стаіце, і такое было адчуванне, што вось гэты хлопчык цемнаскуры, з такім выглядам, што я тут раблю? Не, ён нармальна вельмі якраз упісаўся. Ён таксама любіць пажартаваць і вясёлы.
Безумоўна, не, ну цяжка ездзіць на такія адлегласці, калі ты едзеш на фестываль там з адной краіны ў іншую, ну, але яно вартае таго. Сяжук Дубіна піша: фестываляў гучных шмат, але ж ладзіцца яшчэ і да халеры розных лакальных фестывальчыкаў па розных гарадах Польшчы, і пра іх мала хто чуе. Вот так вот. Ну, локальные больше польские, я не ведаю, мне падаецца, мы пералічылі ўсе беларускія фестывалі. Ну, калі такія вялікія беларускія фестывалі, сапраўды, да. Ну, можа быць, чалавек мае пад фэстамі такія імпрэзы, якія мясцовыя суполкі ў розных гарадах ладзяць. Тут не, это ўжо, відаць, не фестывалі, але ж ладзяцца там... Да, сустрэчы, там, то есть... Беларускія, это, безумоўна, у кожным беларускім, польскім горадзе ёсць нейкая ініцыятыва беларуская, якая, безумоўна, займаецца нейкім там злучэннем беларусаў, але калі вы говорите, што нейкія мясцовыя фестывалі пра польскі, то там просто гіганцкія open air ўсё лета адбываецца. Я просто знаёмы, добра знаёмы Грабаш з Піджама Порно, і мы так адсочваем ягоныя перасоўванні летнія, амаль кожны дзень недзе іграе, там велізарныя сцэны, і там публікі по 50 тысячаў, які-нибудь Жэшув, там, ну, любы горад, да не то што горад, мястэчка. І у Польшчы это вельмі цяпер так цывілізавана, як ва ўсёй Европе. Ну так, это калі размова пра вялікія там, ну, любыя польскія фестывалі, але размова тут, я так разумею, ўсё ж таки ідзе пра менавіта ініцыятывы суполак беларускіх у гарадах, але гэта фэстамі не назавеш, гэта больш такія сустрэчы, па якіх той же самы вось Лявон Артурович вельмі часта ездзіць па гарадах польскіх і не толькі польскіх, Нямецчына і ўсё астатняе. Ну, напрыклад, у Вроцлаве ёсць такая актыўная суполка «Мова на нова», у іх моўныя курсы, это ж якія былі калісьці. Ну, там такая гарадзенская суполка, яны адтуль выйшлі. Вось. І яны там чым толькі не займаюцца. Там і спортам, і сустрэчамі з нейкімі беларускімі зоркамі, прабачце. Розныя такія рэчы, у іх турызмам разам займаюцца. Ну, калі гэта лічыць за фестывалі, то... Ну, але там, я не ведаю, максимум чалавек, можа, 150. Прапанова. Давайте. Калі там такая актыўнасць у каментарах, можа, квіткі разыграем на грай, як думаеце? Я думаю, что ў любым выпадку нам трэба абвесціць, што ў нас ёсць магчымасць разыграць квіткі на фестываль «Грай». То есть потрапіць на першы у Варшаве канцэрт Крамбамбулі, ну, адно гэта дарагога каштуе. Так што, калі ласка, Інес. Давайте так. Пытанне. Хто першы адкажа? У нас на афішы новы лагатып «Грай». Хто з музыкаў намаляваў гэты лагатып і нам яго падараваў? Ну, выбачайце, паламаў сюжэт, сцэнар нашаму гукаінжынеру, але вот мне падабаецца... Всю праграму. Ну, не ўсё, будзем спрабаваць уратаваць. Вось, бачыце, новы лагатып «Грай». Калі ласка, як вы лічыце, як вы думаеце, як вы мяркуеце, хто намаляваў гэты лагатып? Хуценька пішыце ў каментарах, а за гэта колькі? 2 квіткі. 2 квіткі на фэст «Грай» вы атрымаеце. Калі ласка, так. Я вас абажаю, дзякуй за маю маладосць, згародні рэспект. Гэта вот Інес пішуць, ці гэта... Згародні, можа, і мне, бо я з Ліды. А у Гародні праводзіла там усе свае летнія канікулы. Ну, вось бачыце, вот бачылі вас на вуліцах Гародні, і вот зараз бачуць у студыі Еўрарадыё, згадваюць маладосць. Яскравае ўражанне маладосці, так. Ну, яскравае ж, ну. Хаця, з інша... Так. А хто у нас музыку малюе лагатыпы? Вот нешта я сам подумал, хто б мог намаляваць? Это з тых, хто тут ёсць, і нейкі асобныя? Ну, я не скажу. Ну, зрабіце падказку, таму што вось Максим піша, што гэта без назвы. Что значит без назвы? Вы думаете, Максим, вы лічыце, што это Лютыч намаляваў вось гэты лагатып «Грай»? Ну, Лютыч, конечно, хлопец таленавіты, але вот нешта у мяне ёсць пэўныя сумневы. Ну, вось, давайте пачакаем. Давайте пачакаем. Яшчэ раз, калі ласка, 2 квіткі на фэст «Грай», дзе упершыню у Варшаве будзе выступаць Крамбамбуля. Інес,
якія яшчэ змены, якія цікавосткі, якія чым можаце завабіць, што цікавага, ці якія магчымасці будуць яшчэ на фэсце? Магчымасці будзе, як заўсёды, міні-маркет. Можна будзе набыць розныя беларускія рэчы, але, на жаль, трошкі меншы, чым у мінулым годзе, таму што гэта клуб, а ў мінулым годзе была летняя пляцоўка. Спецыяльны госць польскі, Свада Нічас. Будзе яшчэ у нас... такі польска-беларускі так. Ну, яны так самі себе называюць. І будзе яшчэ адзін гурт, якога няма на афішы, малады. Мы ў гэтым годзе не рабілі конкурс маладых. Да, вот я хацеў удакладніцца, што летась у вас была такая падвойная праграма. Цяпер што? Так, цяпер мы выбралі там унутраным галасаваннем самі малады гурт, які будзе разыграваць і распачынаць наш фестываль. Так што не спазняйцеся, прыходзьце сюды. То есть самі абралі такое кумаўство і карупцыя такая. В гэтым годзе трошкі так. Ну, ніхто нам за гэта не плаціў. Вы маглі зрабіць электаральную кампанію, каб людзі галасавалі. Фальшывае галасаванне. Фальсіфікацыя галасоў. Галасавалі, я б сказаў, вот выйгралі это. 86%. Кажу, як ёсць. Я не люблю штосьці там придумлять. Шкада. Вожык патрыёт лічыць, што лагатып намалявала Ксюша з Навібэнд. Не. Памады. Добра, ну давайте так. Гэтага гурта няма на афішы. Але гэты гурт калісьці граў на фестывалі «Грай». І саліст гэтага гурта намаляваў лагатып. Саліст намаляваў лагатып. Так што, Серж, вы таксама адказваеце неправільна, не Інэс намалявала гэта. Не мае такіх талентаў, на жаль. Яна, канешне, па-першае, мае талент арганізоўваць музычныя імпрэзы, ну і яшчэ у вас как бы яна можа нагадваць маладосць, і вот как бы за гэта ёй і рэспектуюць згародні. Але тым не менш, Лявон, давайте яшчэ трошечку. Я не маляваў нічого. Точно не маляваў? Не, гэтага не маляваў. Не. Ён малюе, але не гэта. Калі Крамаболя ў Вільні рыхтаваўся вялікі у нас канцэрт, то там я ўсё намаляваў, сапраўды. І прычым там трэба было розныя фарматы для розных сацыяльных сетак, для розных сродкаў. Там давялося пасядзець крыху з гэтым памаляваць. А тут не, для мяне сакрэт. Мне ўжо падказалі, правда, але я не дачуў ўсё ж такі. Будзем лічыць. Будзем лічыць, не дачуў. Не хочаце выйграць 2 квіткі на канцэрт, на фестываль, дзе будзе канцэрт Крамбамбулі? Я хочу, конечно. Но кто это мог намаляваць? Ну, я вас так пушчу. Прыходзьце. Так, вот перестаньте, еще одна проява кумовства. Ну, что же это такое вообще? Палево какое-то кумовецкое. Леон, але ці будзе новая программа крамбамбулевская? Чым порадуеце? Вот вы только что нам рассказывали, не могу ж я на один фест приехать с одной программой, а потом на яго ж... На той же самый, праз год с той же самой программы. Ага. У Крамаболі багато вельмі рэпертуар. Ну, як мінімум, будзе в гэты самотнік, ці то сінгл, як мы любім казаць, ось «Толькі перамога», які называецца, які выклікаў у Ютубе розныя там меркаванні. Хтосьці казаў, што хутчэй убираеце это ўся, хтось сказаў, ну, это супер, просто выдатна, штучны інтэлект. Дарэчы, чья была ідэя? Ну, со мной звязаўся рэжысэр Алекс Вайн, і он сказаў, што хацеў бы працаваць з якімі-небудзь праектамі. Он сказаў, што вось у нас якраз будзе зараз адна песня новая, і можа быць што-небудзь вось такое. Ну, і мы разам паразмаўлялі, можа, ў стылі «Зорных войнаў» што-небудзь, тому што там же змагарства ж тыповае. Бо у Крамаболі «Чырвоны штраль» это ўсё амаль пра змагарства цалкам. Ну, вось і новы, это таксама змагарскі сінгл. Ну, вось мы вырашылі, што таксама зробім такую змагарную працу, але іранічную, як мы любім, і в эту стылю. Как бы не улазіць на поле дзецюкоў і не быць там ужо такімі партызанамі ў лесе, а касмічна. Ну, тут касмічнымі партызанамі, так. І гэта для тых, хто думае, што это все вельмі проста і лёгка робіцца, там напісаць трэба якую-нибудь гроку, што вот намалюй мне тое і гэта, і вось так, а на заўтра ты ўжо маеш кліп, то гэта далёка не так, это некалькі месяцаў вялася праца над гэтай штучнай інтэлектуальнай анімацыяй. Гэта вельмі вялікі аб'ём гэтай працы, за што я дзякую Алексу Вайну. І мне здаецца, што мы паказаліся з іншага боку крыху.
Лявон, ну вы все ж таки апроч таго что безумоўна фронтмен і музыка, але і мастак і ввогуле творчы чалавек. Вот реально, вот давайте пакіньце з боку Лявона Вольскага, фронтмена гуртоў Вольскі і Крамбамбуля, пакіньце толькі Лявона Вольскага, мастака, творцу. Як вы ўспрымаеце гэты кліп? Мне падабаецца вельмі. Для мяне нават тое, што звязана з тым, што я не ўмею рабіць, вельмі таямніча, і я, ну, як бы здымаю капелюш перад гэтым. Гэты чалавек рабіў, ну, некалькі месяцаў, і ўрэшце атрымалася такая смешнаватая штучная інтэлектуальная анімацыя. Там вельмі шмат розных такіх смешных момантаў, мне вельмі падабаецца. А калі вы... як я павінен да этого ставіцца, я не разумею. Ну, вот я ж вас попросил як мастака оценить. Вот, может быть, вы як мастак, вы сказали, я вот с высокой мастацкой колокольни. Ну, слухайте, оценивать працу штучного интеллекта, вот ты ему, например, пишешь, намалюй мне картинку, где будет тое, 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 и тое, и тое. И он тебе малюе, это будет заўсёды у стилі кітч намалявано. Это заўсёды будзе вельмі все просто, вельмі все эффектна для сярэднестатыстычнага спажыўца. Калі ты напішаш крыху Ван Гога падкінь, і он падкіне, але ты далёка не Ван Гог, безумоўна, будзе. І калі глядзець з пункту гледзячы на ўсё гэта на творы штучнага інтэллекта, ну, прынамсі бесплатно. Я не ведаю, как... Ну так, ну і у Крамамбулі былі таксама заходы ў стыль кітч, і кліпы былі такія, там турысты, напрыклад. Яшчэ не было тады штучнага інтэллекта такі, ну там таксама ж недзе на мяжы гэтага. Таму... Ну да, пра кітч... І навогул глядзець на вось гэтыя творы штучнага інтэлекту, яшчэ раз паўтаруся, з пункту гледзяш высокае мастацтва, это глупства. Ну як? Ну што? Пакуль што он так не можа рабіць, як рабіў там Ван Гог ці Малевіч ці Кандзінскі. Он можа нешта паводле, але это не будзе тое самае. Але Лявон, а сама песня толькі перамога, наколькі яна упісваецца ў канцэпт Крамбамбулі? Що ж таки гэта госці, гэта вот нешта застольнае, нешта такое расслабляючае, прикольнае, там з жартамі, гумарам, сатырай, і раптам толькі перамога. Да не раптам, это уже было все ў чырвоным штрале, было уже гэтая тэма была уже давно выкарыстана і прапісаная, і пасля таго, як пачаліся забароны Крамбамбулі у, там не памятаю уже якім годзе, 2005, напэўна, тады пачалі з'яўляцца і пратэсныя ноткі. Нават у Крамбамбулі святочныя там ёсць уже такія нейкія намёкі. 7 лістапада песні, напрыклад. А ўжо потым, пасля ўсіх гэтых падзеяў, пасля пачатку вайны ва ўкраіне, яшчэ ў 2014 годзе, калі Крым быў і Донбас, то, безумоўна, трэба быў такі ударны альбом, дзе героі змагаюцца не, як гэта прынята было за савецкім часам, там з захопнікамі і фашыстоўцамі, там з гэта змагаюцца якраз за савецкай навалачу гэтай. Бо былі і такія героі, якія змагаліся і з гэтымі, яны не нашмат былі лепшыя за тых, насамрэч. Вось гэтаму прысвяцілі цэлы альбом, і там таксама ёсць геройскія всякія песні і пра герояў, і ёсць і самыя іранічныя, і розныя. Гэта проста як у тым же самым рэчышчы яшчэ адзін самотнік. Так, Лід піша, што гэта Зміцер намаляваў. Праўда, не ўдакладняе, які Зміцер, таму, ведаеце, не залічваецца адказ. Вожык Патрыёт выказвае меркаванне, што гэта Гарадніцкі. І тут же ж как бы спрабуе другі шар закаціць Пугач. Вожык, ты ўсё ж таки свайго дамогся. Такім чынам Владимир Пугач намаляваў гэты лагатып. Так что вот, Вожык, я разумею, что ты вельмі хочаш потрапіць, можаш ужо каментар, што гэта Стыльскі намаляваў, прыбраць. Ты уже угадаў. Во, Пугач. А то уже пачаў перабіраць усіх, каго толькі ведае. Не, ну Стыльскі малюе, реально. Стыльскі малюе, конечно. А Пугачка вам малюе, не ведаю? Ну, лагатып намаляваў. Ну, як мінімум, лагатып і малюе. Гэта вельмі добра. Па сваёй ініцыятыве. Это вельмі добра, што чалавек умее лагатып маляваць. Гэта ён, відаць, такім чынам напрошваўся, каб Джей Морс таксама ў праграму паставілі. Не, у Джей Морс яшчэ будзе канцэрт свой. Так што...
хай Вожык напіша свой email, каб мы ведалі, куды даслаць квіткі. Вожык, пакінеш свае каардынаты, каб Інэс могла перакінуць табе квіткі, 2 квітка ты атрымаў на фэст Грай 5 верасня, клуб Прагрэсія, фэст, дзе будзе нездарма першым тут на афішы пазначана Крамбамбуля, тому что не толькі першыя на афішы, але і першы канцэрт пасля вяртання на сцэну у Варшаве, а гэта таго вартае. Ну і безумоўна там тое, хто там ёсць у праграме яшчэ, гэта ўсё просто варта пабачыць і паслухаць і паўдзельнічаць. Што хацелася б яшчэ поговорить, пакуль у нас есть трошечку часу. Лявон Артурович, я можно сказать, ну час есть. Час есть. Так добро, у вас тут так прохолодненько можно. То есть ты просто не хочешь на улицу выходить, где город, а тут кондиционеры. Мы заговорили про концерты. Ведаеце, увогуле мне пашчасціла такая, злавілі мы с Інэс магчымасць, можна сказаць, за хвост злавілі Лявона Артуровича, каб прыцягнуць сюды ў студыю, тому что ў хуткім часе ён будзе для нас на пэўны перыяд маладасяжны, тому что збіраецца у чарговы гастрольны тур, і гэтым разам тур гэты будзе далёка за акіянам. Што гэта будзе? Паўночна-амерыканскі тур? Да, ваш паўночна-амерыканскі тур. Ну, вось яна неяк дамовілася з арганізатарамі, там іх досыць шмат арганізатараў, там няма нават каардынацыйнага цэнтру і каардынацыйнай рады, а вось яны все, я бачу, як у іх быў гэты мітинг, яны все там экранаў падзелены на 10 і болей, гарадоў, здаецца, болей за 10 нават. У некаторых з іх я раней і не ведаў, што ёсць такі, напрыклад, Тампа, для мяне это загадка, ну, я цяпер разумею, что это Флорида. Там я, до речі, так само першы раз буду в адрозненне ад вас. Вось. Ну і Техас, так само я першы раз, ось, аж 2 канцэрты в Остине, яшчэ там недзе. Так само для мяне, ну, вельмі цікавы штат, тым болей кантры-музыка, там сталіца кантры-музыкі, Нэшвилл. Ну і наогул... Самое галоўнае, самыя бяспечныя штаты, наверное, Злучаных Штатаў Амерыкі, Техас, потому что там дазволена зброя, і в прынцыпе кожны ходзе вот с пісталетам. Таксама трэба купіць сабе, напэўна, так. Ну гэта ўжо будзе складаней, але ну вось, ну і у сярэдзіне наступнага месяца выпраўляемся туды. І... таким чынам там будуць, ну, розныя абсалютна песні з розных гадоў, розных праектаў, звычайна шмат размоваў, звычайна 2 гадзіны канцэрт, крыху болей можа быць такі фармат канцэрту акустычны. Мы выпрабавалі гэты фармат уже неаднаразова на розных нямецкіх гарадах і польскіх таксама, так што едзем падрыхтаваныя, плюс я яшчэ дакупіў зараз такіх розных музычных цікавостак, каб разнастаяць гук крыху, бо тут 41 акустычная гітара, ну і гармонік яшчэ выкарыстоўваю. А там я яшчэ такую купіў, прабачце за такую непрыгожую назву, лупер. Ну і можа быць, это па-іншаму крыху будзе гучаць, некаторыя песні будуць гучаць больш насычана. Такім чынам, сярэдзіна верасня, якая канкрэтная дата? 20 верасня першы канцэрт. У нас тут ёсць прадстаўніца адміністрацыі адміністрацыі Лявона Вольскага, якая больш дакладна ведае інфармацыю, ну таму што Лявон Артурович чалавек творчы, вось усе гэтыя даты. Я ведаю, што першы канцэрт у Чикаго, прынамсі. О, бачыце, хоць нейкая карысць для адміністрацыі ад яго. Такім чынам 20 Чикаго першы канцэрт акустычны, канцэрт Лявона Вольскага. Ён едзе адзін, без гурта, але не менш каштоўна. Мы с Лявонам некалькі разоў сумесныя імпрэзы ладзілі. Я вам скажу, гэта феерычнае шоу. Лявон умее трымаць публіку, тыя песні, якія усе ведаюць, якія ўсе гатовыя з ім падпяваць, ну і безумоўна пагаварыць з разумным чалавекам заўсёды. Ну, это же акустычны канцэрт, камерны, можна сказаць. Ёсць пра што пагаварыць, так. Ну, мы ж з вами
Сапраўды і на Кіпры ігралі у Францыі. Але калі вот размовы ці складалі канкрэтны план, пра што б вы хацелі з беларусамі ЗША пагаварыць? Ніколі нічого асабліва не складаў. То есть вот як оно ішло, так і ішло. Ну як у нас эфіры в прынцыпе ўсе. Вы, я ведаю, складаеце, у вас там уже все выверено там. Ну так ясная справа, я ж тут пытанні зачытываю з аркушыка. Нават на сваіх, калі вы там з беларускай ідэі прыязджаеце, у вас ёсць план, і наколькі я ведаю, распланавана, калі гадзіны, калі паўтары, калі дзве. У вас там все это такое досыць педантычна выбудаваныя такія планы, то у нас такого няма, як занясе, так і будзе. Можна падзяліцца складанасцямі ці, наадварот, прыемнымі момантамі даезду да гэтага горада, ці далёту да яго. Усім цікава паслухаць, ну і розныя іншыя рэчы. Вожык Патрыёт піша: мае квіточки пойдуць у падарунак іншаму чалавеку. Ну гэта вам ужо вырашаць, куды яны пойдуць. Вы нам пакіньце свой e-mail, мы перададзім вам гэтыя квіткі, а вы ўжо далі. Галоўнае, каб чалавек, па-першае, быў добры, па-другое, наш беларускі, па-трэцяе, каб напоўніцу адарваўся пад крамбамбулю, ну і ўсе астатнія выдатныя беларускія гурты. Спадарыня адміністратар, скажите, кай ласка, ўсё ж таки, колькі канкрэтна гарадоў, і вы там можете там тихонько шаптаць, а я буду пералічваць. 12 гарадоў. І я так разумею... Денвер улічылі? І Денвер улічылі 12. Прыгожая дата. Я калі быў тады таксама в этом паўночна-амерыканскім туру, у мяне было 13. Прыгожая такая лічба, да. Але 12 добра. Я ведаю, што звычайна, калі яны ладзяць, то атрымліваецца захапіць, ну фактычна так па коле усе штаты. Ну, поглядим. Ну, не штаты, в сэнсе, маюцца на ЗША, так вот, прайсці. Таксама праляціце... Так. Воно пачынаецца Чикаго, там з поўначы, под, наколькі я ведаю, Мінеаполіс, ну і там туды, потом... Ну, так вот, да. І, здаецца, сканчаецца Нью-Йорком. Бостоном сканчаецца. Ну, нейкі дзіўны там такі. Ну, атрымліваецца Бостон, это ізноўку вы вяртаеце на самую поўнач. Значит, мы кола замкнем. Ну... Вось так вот колы і замыкаюцца. Ну, яшчэ прыемны момант гэтага тура, хоць ён і акустычны, што ён абсолютно афіцыйны. Гэта не тое, што творчая сустрэча, там нельга канцэрты граць. Тут все як бы ёсць дазвол на ўсё гэта, адмысловы тып візы. І як мы з вами калі ездзілі электрычны, то цяпер тое самае, толькі акустычны. То шмат хто, ну, калі хто не ведае, то для того, каб граць асабліва платныя канцэрты ў Злучаных Штатах, трэба мець пэўны тып візы. Ну, умоўна, працоўную візу, умоўна кажучы. Калісьці з гэтым мелі праблемы на Pink Floyd, наколькі я ведаю. Вось. Ну, Лявон Артурович круцейшы за Pink Floyd, ён візу мае, адпаведна. Што вы гаворыце? Я яшчэ малы занадта перад Pink Floyd. Вось. Але тут пастараліся і зрабілі, і арганізатары, і прадстаўнік адміністрацыі. Яны вельмі доўга гэтым займаліся. Гэты працэс заняў, мне здаецца, нават больш за год, урэшце-рэшт. Ну і тым не менее, вось мы схадзілі у амбасаду і займелі такую пашпарце, такую прыемную такую адзнаку, што можна граць канцэрты, карацей. Не хацеў бы спадар Лявон пачаць спяваць на сваіх канцэртаў песні часоў мроі. Ну, калі браць электрычныя канцэрты сённяшнія, то часоў мроі, скажем, там я рок-музыкант спяваць. Нешта і закрадаецца. То рок-музыкант, то зямля якая-небудзь закрадзецца. Можа быць, калі будзе з нагоды нейкай даты, ці з нагоды, можа быць, проста ностальгіі нейкай, то мы можам... А дык былі ж такія канцэрты, дарэчы, быў канцэрт у Прайм-холле калісьці, дзе пачыналася ўсё з рэпертуару мроі, я граў на клавішах увесь канцэрт. І потым у нас нават быў тур па Беларусі, страшна сказаць, ніхто не паверыць, дзе я таксама першую частку мы ігралі мрою, і я іграў там такое Ямаха, такая, ну, што называецца, расчоска. Такая, она і зараз ёсць, і тут у мяне. І мы ігралі там цэлую плойму песень. Стары храм мы играли, Белый сцяг, 28-ю зорку, Зямлю. Досыць шмат песень. То калі будзе нагода, можна это узнавіць, потому что музыкі все ведаюць.
Ну что ж, две рэпетыцыі, каб узнавіць у памяці. Ну што ж, ну напэўна уже я хацеў бы яшчэ раз па-першае нагадаць тым, хто ну для тых найперш, хто знаходіцца беларусы у ЗША і хто хацеў бы патрапіць на канцэрты Лявона Вольскага, акустычныя афіцыйныя канцэрты, ну по квіточкам, але тым не менш гэта будзе вартае таго. Заходзьце у сацыяльныя сеткі, у Інстаграме, дзе яшчэ вот глядзець. Ну, будуць адмысловыя суполкі, безумоўна, па гарадах таксама там будзе інфармацыя дадатковая давацца, але тым не менш сачыце за абвесткамі. З 20 верасня пачынаецца тур, дакладней пачынаецца канцэртам у Чикаго. Так што давайте Чикаго, покажите там наш беларускі такі настрой. Ну а до 20 верасня безумоўна варта усім наведаць фестываль Грай. 5 верасня клуб Прагрэсія. Так, як тут было написано, кожны сапраўдны грамадзянін краіны абавязкова будзе, піша Нурл. Ну, безумоўна, кожны сапраўдны грамадзянін, хто ў Варшаве ці паблізу, ну, в прынцыпе, можна сесці на цягнічок на аўтобусікі і прыехаць з іншых гарадоў і нават краін. Польшчы вельмі добра арганізаваны. Ну, з умоўнага Берліна колькі там ехаць? До Берліна 5 гадзін. Ну, все, сеў на цягнік раніцай, к вечару ты ўжо на канцэрце. Оттапырываешься под Крамбамбулю. Что вы думаете? Что вы там себе думаете? Купляйте квитки, пакуль яны яшчэ таннейшыя, чым будуць у апошнія дні. І ад колькасці людзей будзе залежыць, будзе фестываль жыць, ці все скончыцца. І думайте на будучыню. Калі вы хочаце, каб справа працягвалася беларуская фестывальная, каб фестываль Грай і далей быў, каб быў 5, 6, 7 у Варшаве ці потым у Мінску, ну то падтрымлівайце сваёй прысутнасцю і набывайце квіточки. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз у нас у студыі была арганізатарка, суарганізатарка фестывалю Грай Інэс Сянкевіч, ну і фронтмен гуртоў Вольскі і Крамбамбуля Лявон Вольскі, якога сустракайце бліжэйшым часам на фестывалі Грай і на паўночнаамерыканскім туры у гарадах ЗША. 12 штук. Дзякуй вялікі, да сустрэчы.